напэўна, все ж таки не сустракацца вось так блізка з гэтымі жывёламі. Невядома, як яны сябе павядуць. Все ж таки жывёла дзікая. Прывітанне, Игорь. Прывітанне, Олесь. Вот я гулял по нашей Троецкой набережной, по этому скверику каля, и вот побачил, что такой сеткой вельмі часто чамусьці умацавалі, не умацавалі, а ад чагосьці ахоўваюць, відаць, наши улады гэтае дрэва. Поэтому я запросил тебя сегодня сюда, каб ты мне отказал на гэтае пытанне. Навошта? Чым причина? Навошта сетка, так? Ну так. Ну гэта сетка, мы бачым, рабіцца. Вось нават спічная пушка. Так, паглядзім, што ячейка 50 миллиметров. Так, гэта зроблена для таго, каб калі прагульваюцца тут нашы жыхары са сваімі коцікамі, каб абараніць гэтае дрэва ад капцюрыкаў нашых коцікаў. Гэта ад больш такой буйной жывёлы, а дакладней гэта ад баброў. І я зараз пакажу сляды зубоў баброў, магчыма, паваленыя дрэва, а магчыма, мы напашасціць і мы ўбачым і саміх баброў. Што, пойдзем, паглядзім, паспрабуем. Ну да, и правда. Не прошло. Не, ну можа это пастановачна, Олесь, але ж ну дрэва што тут не ставілі. Вось мы бачым, што гэта не сякера, так? Тут вот зафарбавана. Ну і зразумела, што лістоўныя дрэвы выкарыстоўваюцца бабрамі, і яны ну, не будуць там грызці, напрыклад, там хваёвыя, а менавіта толькі лістовыя. Ну і хаця вось мы знаходзімся амаль што ў цэнтры горада на левым беразе, ну вось гэта сведчанне аб тому, што тут бабры жывуць. Вот я тебя привел на то место, по якому я еще летось переходил здесь дорогу. Але бобры, которые побудовали вот там вот хатку, яны еще приподняли взроень, и вот любые, наверное, могилевец, который придет, он подумает, что это Печерское так званое водосховище, на котором Печерское озеро, как его называют, на яким их купили. А это нет. Это вот бобры зробили хатку, которая забалачивает эту территорию. Вообще бобры наилепшие антимелиораторы в Республике Беларусь. Никто так много не робит, как наши болоты знову аднавіліся. А болоты, как вядома, это каштовность на самой справе. Они вельми важную роль играют. Ну и вот я памятаю, что мы тут с одного и на другую, вот Преснянка, так, переходили тут по кладкам, там, значит, Дубровенку можно было перейти пройти. Зараз это просто суцельная затока. Іншого не скажешь. И это зроблено вот, ну, за несколько дней. Поближэй до хаткі баброў і плаціны прабрацца, вы бачыце, няма ніякай магчымасці. Ось за маёй спіной якраз бабровая плаціна і там хатка. Бабры у нас знаходзіліся ў чырвонай кнізе. Зараз такая вялікая іх колькасць, што яны некалькі год таму назад пакінулі чырвоную кнігу. Хаця мы памятаем, што ў 1925 годзе на тэрыторыі Беларусі баброў амаль што не засталося, і таму быў у ленінскім дэкрэтам утвораны бярэзінскі запаведнік, які зараз носіць статус біасфернага. І паўсемесна на сённяшні дзень бабры. Калі яшчэ ў 50-е гады пасля вайны гэта было ну, нешта такое незвычайнае, іх ахоўвалі нават асобныя хаткі, пра іх шмат пісалі все абласныя газеты, у тым ліку і магілёўскія. Займаўся, напрыклад, праблемы баброў і аховы баброў Пётр Алексеевич Лярскі. То на сённяшні дзень баброў мы літаральна можам нават ледзь не ў цэнтры горада Магілёвы, дзе мы знаходзімся, это вось вёска, значыць, а ў цэнтры у нас вёска Сараканайск, былая латышская калонія. Так што гэта ўжо не такая і з'ява ну, рэдкая, будзем казаць, на сённяшні дзень. Сябры, мы проехали еще 2 километра выше по Дубровенцы. А что тут свечит о бобрах, Игорь? Ну, знову же свечит то, что мы імкнуліся поглядзець ось літаральна 10-15 хвілін назад. Это бобровые хатки. Знову же мы до их не дойдем. Все яшчэ у расліннасці, у траве. Ну и вось мы бачым, что дрэвы на рыхтоўкі. І зразумела, што вось гэтыя завадзі на Дубравенкі это таксама сведчанне
того, что тут присутствуют бобры. Наколькі бяспечныя або небяспечныя ўвогуле бобры, тым больш в городе? Но небяспечнасць может быть для человека. Это не хатняя собачка альбо котик. Мы ж бачили, якія дрэвы за некалькі там десяткаў хвілін ён перапільвае. Не просто там Десятки хвілін і ўсё? десятки хвілін, а то і меней нават, в залежнасці ад таўшчыні. І ён жа можа там прокусіць артэрыю нейкую, і чалавек просто зыдзе крывёй. Беларускія бобры, яны вядомы ва ўсім свеце. Таму што калі браць папуляцыю па колькасці, мне здаецца, што мы толькі на другім месцы, а на першым месцы это канадская папуляцыя. Канадская дакладна будет І першым. як бы гэта б не гучала б смешна, але на Беларусі, асабліва гэта на Віцебшчыне, промыслы бобровыя былі вельмі развіты, і там лічылася, што бобер, калі гэта не хатняя жывёла, то на паўхатняя жывёла. Мясо карыснае, тлушч карысны, это скура, шубы, але шубы гэта было б вельмі дорага. Тым больш, што, напрыклад, шапкі з бобра маглі носіць у Вялікім княстве Літоўскім Рэчы Паспалітай толькі сенатары. Это ўжо была такая асаблівасць гэтага чалавека. Ну, дякую за информацию, конечно. Давай пошукаем все-таки реальную хатку. Может, мы еще знойдем, подыдем, Паспрабуем. пойдем вышэй. Пошли, может, мы присядем на этом. Не, вот сюда, смотри. Некалькі дзён мы с тобой объезжаем уже город, объехали практично все его наваколле, побачили шматлікія следы бобров, так? Мы их бачили где? В Любужию он заминает дачником. На Преснянке. На Преснянском, да, но там зрабили сейчас что? Да. Мелиораційные Мелиораційные работы, працы. спрямили, фактично их оттуль выгнали, вытеснули. Так, были Дубровенцы видовочно на Печерском лесопарку бобры есть. Ну и ты нам распавёл и доказал, а я сведчу, что так и сам бачыў, что они живут в раце Днепр. Так. Але самих бобров, на жаль, мы не убачили. Жывёла абачлівая, не заўсёды выходзіць. Это ж не то, что там зоопарк, ці ў зоосаду у нас. Таким чынам, что жыхарам города трэба быць абачлівымі, жывёліна гэта, як ты казаў, Небяспечная. хоць з виду і адносна невялікая, але і жвавая, і небяспечная. Ну і яны жывуць сярод нас. Конечно. 1,5 метра, это все ж не такая уже малая жывёліна. Так что абачлівым быць. Лепей здымаць недзе на фотаздымкі, паглядзець пра іх, прачытаць там у літаратуры. Лепей, напэўна, все ж таки не сустракацца вось так блізка з гэтымі жывёламі. Невядома, як яны сябе павядуць. Все ж таки жывёла дзікая. Да пабачэння.